калі вымыць добра рукі, не браць нічога бруднага ў іх, будуць прыгожыя, белыя і чыстыя, навошта патрэбны яны? Не дай чаго не дакранешся, шкада сапсаваць чысціню. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Патрабую тваёй чысціні. Свой шлях да зорак гурт «Ляўдэнс» пачаў 6 гадоў таму з выступлення на філалагічным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Сёння ў іх музычнай скарбонцы 2 альбомы, звязаны з часам і адзінства, шэраг відэаролікаў, каля сотні канцэртаў у год па Беларусі і за яе межамі. Сёння ёсць рэалізацыя многіх перспектываў у беларускай музыцы, бо насамрэч сёння беларуская музыка знаходзіцца на вельмі добрым узроўні. Ёсць вельмі шмат якасных студый у Беларусі, ёсць ребята, якія разумеюць саунд, ёсць вельмі добры слухач, который умее выбраць добрую музыку. І ёсць шмат пачынаючых музыкаў, таксама якія робяць альбом. Ён так як бы адразу такі пачатковы, а потым яны крочаць далей і робяць нешта лепшае. З лацінскай мовы слова «ляўдэнс» перакладаецца «той, хто славіць». А за незнаёмай для слыху назвай гурта хаваецца вялікая філасофія, якую музыкі нясуць свету пра сваю творчасць. Песнямі яны быццам запрашаюць слухачоў пайсці за імі шляхам веры. Для нас пытанне актуальнасці – гэта пытанне, напэўна, такое не часовае, а пытанне чалавечае. Таму што ёсць нават сярод нашых знаёмых настолькі розныя людзі, што для аднаго актуальная будзе адна тэма, для іншага абсалютна супрацьлеглая. Для кагосьці пытанне грошаў вельмі актуальна, ён проста жыве гэтым і толькі гэтым. А хтосьці жыве пытаннем нейкія свае хобі, для кагосьці падарожжа гэта вельмі актуальна, камусьці ўнутранае жыццё. І мы разумеем, што ёсць рэчы, которые нас лучаць. Мы стараемся падымаць такія праблемы, которые актуальны найперш для нас саміх. Таму што мы ведаем, што калі яны актуальны для нас, то, канешне, яны актуальны яшчэ для неверагодна вялікай колькасці людзей. Некалькі гадоў таму у гурта быў іншы склад. Выступалі вялікай камандай. На той час аб дуэце ніхто і не думаў. Алена марыла стаць эканамістам і ўвогуле не была ўдзельніцай гурта. А вось Андрэй з дзяцінства любіў пець, слухаць музыку, але ўявіць не мог, што так сур'ёзна звяжа з ёй жыццё. Праз паўгады існавання «Ляўдэнс» старэйшы брат Алены, ён жа калега Андрэя, запрасіў дзяўчыну ў гурт. Сцежкі астатніх удзельнікаў разышліся. Засталіся двое – Алена і Андрэй. Яны заплюшчаць вочы, каб на праўду бачыць. Конечно, у нас есть рэчы, за которые адказна я, за которые адказна Андрэй. Напрыклад, нейкая графічная частка гэта больш по маёй сферы, хаця мы стараемся камусьці іншаму ўвогуле гэта аддаваць. Андрэй адказна больш можа за нейкія там перамовы, арганізацыю канцэртаў, прадумванне, што мы робім канкрэтна на канцэртах, што мы робім паміж песнямі. Мы размяркоўваем справы і абавязкі, таму што чым больш мы будзем яўна разумець, што павінен рабіць канкрэтна я, ці Алёна будзе разумець, што яна павінна канкрэтна рабіць, тым у нас лепш будзе ісці справа. І насамрэч, калі мы гэта спасцігнем, то тады гэта развіццё ідзе моцнае ад гурта. Стыль «Ляўдэнс» цяжка апісаць адным словам. Іх музыка – гэта спалучэнне рока, джаза, блюзу, класікі. Алена і Андрэй нават самі не бяруцца ахарактарызаваць яе, бо навошта ствараць сабе рамкі? Лепей аднойчы пачуць песню, і ўяўленне пра стыль прыйдзе само, без дадатковых тлумачэнняў. Колькі ў кармане грошаў, я не бумажны, хочу адчуваць цябе побач.
гэта творчасць у нас заўсёды ёсць нешта такое рознае, таму што калі б мы былі пастаянна згодныя, то у нас была бы, я лічу, што была бы аднолькавая музыка і такая аднатыпная, што ли. Вось, а дзякуючы... Конечно, музыка была бы. Мы такія згодныя, мы такія хорошыя. Пераважная большасць песень гурта на беларускай мове, але ёсць і на англійскай, і на польскай. Алена і Андрэй шмат вандруюць. З прэзентацыяй альбома «Звязаны час» музыкі плануюць выступіць у Польшчы, Германіі, Славакіі, Нарвегіі. Але галоўнае для гурта не колькасць краін, а камунікацыя з людзьмі. Праз музыку яны дзеляцца слухачамі нечым патаённым, адкрываюць сваю душу. І ёсць, напрыклад, некаторыя слухачы, якія нават арганізоўваюць самі нам канцэрты, бо хочуць пабачыцца з намі. І для нас гэта сапраўды вельмі прыемна, таму што мы едзем на канцэрт, які арганізавалі нашыя слухачы. Што да любімых выканаўцаў, то выбраць фаварытаў сярод іншых музыкаў Андрэю і Алене даволі складана. Гэта насамрэч справа часта настрою, справа атмасферы. Напрыклад, можна ехаць у дарогу дзесьці, можна слухаць нейкую музыку, можна рабіць нейкія справы дома і слухаць музыку, а можна слухаць і аналізаваць, а можна глядзець кліпы. То бок мы слухаем вельмі шмат музыкі, успрымаем яе і шукаем нешта добрае ў кожнай музыцы. Неўзабаве пачую вестку ад праўдзівых сведкаў. Ты раскажаш, дзе здабыць насенне веры. Часто музыкам цяжка слухаць музыку для такого вось менавіта задавальнення, таму што ты пачынаеш слухаць, напрыклад, я слухаю і думаю, якія тут сінты выкарыстаны, там Андрэй слухае і думае, якія эфекты на вакале, там што там з барабанамі яны зрабілі. І ў выніку ты часам, можа, гэта і неправільна, але ты захапляешся вось нейкай такой тэхнічнай старонкай музыкаў і у іншых слухаеш, напрыклад, не прыгажосць мелодыі, а штосьці такое вось больш такое дробнае. Вось. Конечно, з нашай музыкай я лічу, што гэта інакш, таму што калі ты сачыняеш, то ты арыентуешся на мелодыю значна больш. Немагчыма пісаць песні, якія не падабаюцца, а тое, што блізка выканаўцу, прасцей данесці і да слухача. Таму абсалютнага фаварыта Ляўдэнс не вылучае і сярод уласных песень. Вось мы існуем 6 год. І за гэтыя 6 год, калі б мы ігралі адну і тую ж песню, якая б яна крутая не была, яна ўсё роўна у пэўны момант падасца такой нейкай гэта ўвогуле музыка. Такія моманты бываюць, мы адкладаем гэтыя песні, потым мы вяртаемся да іх. І гэта ўвесь час адбываецца такі працэс, што нейкая песня сёння для нас больш паддаецца нашаму музіцыраванню. Бывае час, што наадварот менш, і проста мы адкладваем яе. Даволі часта падчас такіх перапынкаў Алена, імправізуючы, складае новую апрацоўку песні, і тады яе пачынаюць граць зноў. Мне вельмі падабаецца такі выраз, што калі чалавек думае і кажа, што ён стаіць, гэта значыць, ён ужо ўпаў. Таму што калі чалавек сказаў, што я дасягнуў, значыць, ён ужо не бачыць для сябе перспектывы развіцця і, адпаведна, яму ўжо больш няма чаго рабіць. Гэта значыць, прыраўніваецца да падзення. Вось, таму ў нашай музыцы няма ні дасканаласці, няма ідэалу, ёсць толькі сённяшні дзень і сённяшні настрой, сённяшняя эмоцыя. Кветкі. Ва ўмелых руках фларыста яны ператвараюцца ў сродак выражэння пачуццяў, увасабляюць розныя мастацкія вобразы. Выпускніцы курса фларыстыка дакладна ведаюць, пры дапамозе клямацісаў, гербераў і анямонаў можна стварыць усё, што душа пажадае, або тое, чаго патрабуе экзамен. У палёце фантазіі і выбары кветак сталічныя педагогі дзяўчат не абмяжоўвалі, задалі толькі тэму іспыту «Вобразы Беларусі». Захотелось передать что-то национальное, что-то настоящее, что-то искреннее. И более того, в силу того, что все-таки это креативный экзамен, да, наша задача не была непосредственно воссоздать букеты, которые создавались когда-то, в какие-то времена, в какие-то эпохи, все-таки проявить фантазию, воображение, поиграть немножко со стилистикой, с цветом, с формами, то, конечно же, здесь было очень интересно, как девочки справятся с этой задачей. Очень хотелось передать легкость, настроение, солнечность, то есть вот герберы, они как солнышко, яркие.
соломка, травка, да, что все очень воздушное, легкое, солнечное. И так я вижу нашу Беларусь. Свой шлях у фларыстыку Святлана Богрый пачала з штучных кветак. Зараз жа фааміран і папера адышлі на другі план. Увагай дзяўчыны завалодалі кветкі выключна жывыя. Смотришь на цветочек, как бы, и вот думаешь подружить его, в какую пару его поставить, с кем поженить друг с другом. В цветовой гамме, конечно, вот, очень большая роль играет. Больше я выбрала так природные такие тона, не ярко выраженный, такой нежный, лесной, полевой, раскидистый. Алеся Какауліна па прафесіі бухгалтар. Школу фларыстыкі наведвала, каб абстрагавацца ад працы. Кажа, ідэя для экзаменацыйнай работы прыйшла не адразу, а затым звярнула ўвагу на чарот і голубую роўнасць беларускіх азёр і вырашыла стварыць вобраз сінявокай Беларусі. Не хотелось делать конкретно, чтобы сразу было понятно, там, голубые цветы и камыши, а просто создать настроение. Фларыстыка – гэта цэлае мастацтва, якое здзіўляе гармоніяй і незвычайнымі ідэямі. Арганізатары школы фларыстыкі ўпэўнены, спасцігнуць яго здольны кожны. Адзіная умова – уменне адчуваць прыгажосць. Любоў бацькоў да дзяцей, любоў да прыроды і радзімы, каханне паміж мужчынам і жанчынай. Гэтае пачуццё рознае і шматграннае. Ды вось толькі як адлюстраваць яго? Гэтым пытанням задаюцца многія – філосафы, паэты, музыкі. Растлумачыць яго прыроду пры дапамозе жывапісу неаднойчы спрабавалі і мастакі. Адным з адказам на складанае пытанне стала выстава, арганізаваная удзельнікамі Цэнтра беларускай культуры. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 50 работ ад 12 мастакоў з Беларусі і Расіі. На кожным палатне гісторыя кахання, напісаная фарбамі, пензлем і, канешне, душой. Несмотря на то, что считается наш вот этот век веком социального одиночества, сидим в соцсетях, а это реальные картины, это реальные, в общем-то, труд человека, который выложил на холст все свои чувства. Художник не может писать без чувств. Живые картины, живые представители, которые могут сказать о любви, которые могут рассказать какую-то историю, потому что картина, когда она написана действительно с душой, она заставляет задуматься, она заставляет о чем-то помечтать своем, и каждый зритель на одном полотне, они видят разные сюжеты и разные истории. Сваё каханне Наталія Ляхно ўвасобіла ў карціне «Віно з дмухаўцоў». Вазьмі лета ў руку, налі ў бакал, і па жылах замест лютай зімы пабяжыць спякотнае лета. Менавіта гэтыя радкі з аднайменнага апавядання Рэя Брэдбері натхнілі мастачку. Собственно, это тоже о любви, о том, о нравственных таких, наверное, самых главных моментах в жизни человека, без которых нам очень трудно жить, и мы это чувствуем. Мастачка Юлія Шокаль шлях у Саюз Цэнтра беларускай культуры пачынала з хэндмейду. Пасля захапілася работамі калег і паспрабавала пісаць сама. На выставе прадставіла адны з самых першых сваіх твораў – «Марскі закат» і «Дом, дзе жыве каханне». Наверное, где-то в памяти из детства, когда мы, наверное, каждый ребенок советский ездил к бабушке, правда? Вот. То есть домик – это приблизительно тот домик, куда ездили мы. И то же озеро, и тот же туманчик, закатик, рассветики. Яна Гвай маляваннем захаплялася з дзяцінства, але назваць сябе мастачкай адважылася зусім нядаўна, калі ўзяла ў рукі мастыхін і алейныя фарбы. Настоящий художник должен работать в любых техниках, вплоть до скульптуры. Мне кажется, это очень важно, потому что шире становится видение. Поэтому масло дает как раз-таки все. Вот и 3D-эффект, и глубину. Очень обширное становится рисование. Прадстаўленую на выставе работу я напісала напярэдадні вяселля. Дзяўчына адчувала безмежную эйфарыю і крылы за плячыма. Так нарадзілася карціна на адзіноце. Это очень важно, как бы нести людям любовь, свет и все самое, наверное, лучшее, вот что ты сейчас испытываешь, наверное, отдавать этому миру, насколько это возможно. Паглядзець жа на каханне, увасобленае ў карцінах, можна ў брэсцкай гасцініцы «Эрмітаж» да 2 сакавіка.
Арт-прастора «Калідор» упэўнена замацоўвае за сабой званне папулярнай у Брэсце мастацкай пляцоўкі. Доказ таму колькасць людзей, якіх сабрала выстава «Сёмае пачуццё». Каб уважліва разгледзець карціну, спачатку трэба было адстаяць у чарзе. Несмотря на то, что арт-пространство работает не так много времени, уже мы успели провести достаточно большое количество различных мероприятий. Это и выставки, и мастер-классы, и благотворительные какие-то мероприятия. И очень радует то, что брестчане очень активно принимают участие в этих мероприятиях. И каждое мероприятие вызывает действительно интерес. Не так часто проходят такие мероприятия, поэтому я думаю, в этом и плюс, и популярность, скажем, арт-пространства «Калідор». Разнастайныя напрамкі жывапісу, змешванне жанраў і тэхнік. Усяго ў экспазіцыі больш за 70 работ ад 20 масцітых майстроў пензля і пачынаючых мастакоў Брэста. Наши брестские мастера – люди очень талантливые. Я сам очень много был за рубежом, участвовал на международных пленарах и выставках, и есть чем сравнивать. У нас белорусской культуры, возможно, не хватает немножко вот этой показательной части. Поэтому, кроме тематических определенных картин, мы пишем какие-то определенные свободные темы, давая возможность нашим мастерам выложиться, то есть показать всю свою силу. За плячыма Аллы Гопшы 98 персанальных выстаў. На «Сёмым пачуцці» толькі невялікая частка з яе калекцыі. Сурвэткі і абрусы ў тэхніцы геляшыравання або выпальвання па тканіне. Ажурныя сталовыя прыборы, створаныя пры дапамозе джутавай філіграні, распісаныя бутэлькі і вышытыя крыжыкам партрэты. Этот год посвящен 75-летию Победы. И один из портретов, который я здесь выставила, это портрет Изваловой Надежды Яковлевны. Это ветеран Великой Отечественной войны, поэтесса. Она была директором 5-й школы, была заучем 5-й школы. И вообще очень интересный был человек. Это и была моя коллега. Партрэты прывабных незнаёмак суседнічаюць з выявамі казачных русалак, а кветкавая тэма перамешваецца з марской. Побач з букетам півоняў – рыбалка мастачкі Марыны Волковой. Эту картину я писала для своего одноклассника, которого я не видела очень много лет. И потом оказалось, что у него есть небольшая гостиница на Черном море. Это мой подарок для его гостиницы. Вот. Картина – это полностью авторская работа. Я ее, можно сказать, создавала и получала при этом огромное удовольствие. Я думаю, что она получилась. Искусство должно радовать людей. Если кто-то посмотрит на мое произведение, и у него от этого появится лучше настроение, появится что-то радостное в душе, я считаю, что моя работа выполнена. Кацярына Медведева свае карціны выконвае акрылам. Адны на абстрактным пейзажы бачаць навальнічныя хмары, іншыя – вясёлкавае сонца. На самой же справе іншы свет – гэта аповед пра эмацыйны стан мастачкі. У каждого человека есть момент, когда хочется что-то выплеснуть из себя, куча энергии, которая копилась долгими годами. Вот эта картина и есть, да, то есть она выполнена в ярких цветах, в очень сочных цветах, контрастная и передает именно то состояние на тот момент. Адкрыццё вернісажу ператварылася ў сапраўдную творчую вечарыну, выступленні пісьменнікаў, музыкантаў і, канешне, сузіранне карцін. Художники разные, пишут в разных жанрах, в разных стилях, разные техники, разные подходы. Тема, она была свободная, мы это обсуждали на общем собрании. И так как все художники в своем творчестве любят свободу, мы решили в этой выставке выложиться и показать всю силу, все мастерство наших брестских мастеров. Пазнаёміцца з выставай «Сёмае пачуццё» у арт-прасторы «Калідор» усе жадаючыя могуць да 23 лютага.